Привітання, паважаныя сябры. З вами зноў хрысціянскія дэмакраты і я Олег Аксёнаў. За маёй спіной вы бачыце будынак ленінскага райвыканкама. Менавіта ў гэтым будынку не так даўно была прыдумана новая пасада. Намеснік начальніка жыллёва-камунальнай гаспадаркі па ідэалогіі. Гэта ў той час, калі будынкі інтэрнатаў і жылога фонду ў ленінскім раёне патрабуюць тэрміновых рамонтаў. Цякуць дахі, дрэнна добраўпарадкавана тэрыторыя. І на гэта чыноўнікі рознага ўзроўню кажуць, не хапае сродкаў. Яны спрабуюць знайсці гэтыя сродкі ў кішэнях жыхароў, прапануючы жыхарам за свой кошт рабіць ремонты дахаў, добраўпарадкаваць тэрыторыі, мяняць замкі на дзвярах, менять дзверы, утрымліваць за свой кошт кансьержкаў. Хаця з гэтых грамадзян на сённяшні дзень здымаюць сродкі якабы за карыстанне інтэрнатамі. І у расповедзі, куды гэтыя сродкі будуць накірованы, намеснік старшыні аблвыканкама пісьмова даў адказ, што гэта менавіта і ідуць, што гэтыя сродкі менавіта і ідуць вось на гэтыя патрабаванні, то бок на ремонты, на утрыманне тэхнічнага персаналу. Паважаныя сябры, мы зноў пачынаем кампанію супрацьдзеянню антизаконным дзеянням чыноўнікаў рознага ўзроўню. Калі ласка, звяртайцеся да нас па тэлефоне 375 6614 333 ці прыходзьце на вуліцу Ленінскую, 29, кожны чацверг з 17 до 20 гадзін. Дзякуй за ўвагу, з вами быў Олег Аксёнаў.